Dobrej ranicy, szanowne gospodarstwa, witaję wszystkich serdecznie. Сегодня znowu u nas gość, spadalny profesor Jadwiga Kazowska-Doda, jaka przeczytaje lekcję gramatycznej kategorii współczesnej białoruskiej mowy, gramatyczny rod i pół. Potem będzie tak samo możliwość zadać pytanie, tak że możecie, słuchając, już orientować swoje pytanie. Spadalny profesor, калі ласка. Вялікі дзякуй. Вітанне усім слухачам і глядачам. Прыемна, што мы тут сабраліся у чарговы раз паслухаць не толькі пра пагранічча, але таксама пра беларускую мову, пра адну з яе категорії, граматичною категорією роду. Я зараз попрошу переключитися на черговий слайд. У білоруській мовознавстві категорія роду розглядається доволі агульно. Галоўная ўвага ў дапаможніках і падручніках беларускай мовы засяроджваецца на прыналежнасці назоўнікаў да аднаго з трох родаў. Выключэнні складаюць, вядома, плюралія танту і словы так званыя агульнага, супольнага роду. Гэтая прыналежнасць вызначаецца марфалагічнымі паказчыкамі заканчэння асновы, напрыклад, склонавыя канчаткі, синтаксичными сувязями, это формы допасованных приметников, дееприметников, лечебников, заименников, формы прошлого часу дееслова и лексичным значением. Такий подход распаўсюджаны по академичной практике в навучанні студентов на отделениях белорусской мовы и литературы филологических факультетов высших научных установ. Працы, якія больш падрабязна апісвалі граматычныя катэгорыі назоўніка, напісаны даволі даўно. Гэта сярод іх Жыдовіч, назоўнік у беларускай мове, ці Наркевіч, назоўнік граматычныя катэгорыі і формы. Адна выдадзена ў 69-м годзе, другая ў 76-м. Проблема граматичного роду у першую чергу его граматичностью, між іншим у сусідній польській мові займалася целая плеяда дослідчиків. Я приведу тільки приклади, гэтай Вітальд Манчак, гэтай Зигмунд Сальоні, гэтай Роман Ляскоўскі, Мар'ян Куцала, Ядвіга Зінюкова, Зоф'я Заран. На семантику граматичного роду паланісти так само не однойчі зверталі увагу. Калі ласка, наступны слайд. Пытанне суадносін біялагічнага полу і мовы апошнім часам актыўна дыскутуюцца ў сувязі з працамі прадстаўнікоў так званай феміністычнай лінгвістыкі. У даследваннях гэтага кірунку асіметрыя ў назвах жанчын і мужчын звычайна інтэрпрэтуецца як дыскрымінацыя першых. Адпаведная катэгорыя роду, цесна звязаная з біялагічным полам, склалася і пра гэтую катэгорыю таксама склаліся ўяўленні як пра праяўленні пэўных абмежаванняў паводле прыкметы полу ў мове, так званым моўным сексізме. У працах такога тыпу выказваюцца шкадаванні з прычыны адсутнасці тых ці іншых жаночых назваў, звяртаецца ўвага на розніцу наркамаўкі, якая на працягу 20-го стагоддзя знаходзіцца пад уплывам рускай мовы, дзе фемінізацыя пасадаў – гэта спецыфіка гутарковай мовы. І, вядома, Тарашкевіцы. Фемінізацыя назваў з'яўляецца ў ёй літаратурнай нормай. Я не ведаю, ці тут патрэбна тлумачыць пра розніцу наркамаўкі і Тарашкевіцы у нашым, скажам так, крузе асоб, якія сабраліся. Я думаю, што некі, можа, трэба было б увесці каментар. Тарашкевіца – гэта мова, якая развівалася да
1933 годзе ўвогуле, так, на Беларусі таксама. Пасля рэформы 33-го года назва, безумоўна, прозвішча Браніслава Дарашкевіца, першага кадыфікатара беларускай мовы. Пасля рэформы 33-го года, якая тут бы паўплывала на русіфікацыю мовы, так, якая дазволіла ўводзіць усе ненатуральныя для беларускай мовы формы. У Беларусі развіваўся вось гэты зрусіфікаваны варыянт, так званая наркамака, гражданка часам называецца. Тарашкевіца ж развівалася ў асноўным за мяжой. Зараз якби назіраецца такі зварот да Тарашкевіца таксама у Беларусі. Беларуская мова, трэба сказаць, дачакалася манаграфіі на тэму назваў асоб жаночага полу. Гэта Паўленка, нарысы па беларускаму словаўтварэнню, жаночыя асабовыя намінацыі ў старабеларускай мове, выдадзеныя ў 78 годзе. Шматлікія думкі на тэму жаночых асабовых намінацый у сучаснай беларускай мове таксама прагучалі з вуснаў і выйшлі з-пад пяра як мовазнаўцаў, напрыклад, лінгвісткі і перакладчыцы Ірыны Герасімовіч, так і немовазнаўцаў, між іншым палітолага, этнолага і культуролага Уладзіслава Гарбацкага. Ён жа Уладзіслаў Іваноў. Вось ягоная маленькая кніжачка, так, брашурка, можна сказаць, гід па фемінізацыі беларускай мовы, між іншым. Таксама паэткі і эсэісткі Вольгі Гапеева. Гэта, канешне, толькі выбраныя выданні. Чацвёрты слайд, калі ласка. Пералічанае было штуршком, каб прааналізаваць суадносіны натуральнага, біялагічнага і граматычнага роду ў сучаснай беларускай мове. Я выбрала афіцыйны варыянт, так званую наркамаўку, і у дадзеным тэксце хацела прасачыць, якімі лінгвістычнымі сродкамі перадаецца інфармацыя пра біялагічны пол у сучаснай беларушчыне. Якія моўныя элементы з'яўляюцца жаночымі, якія мужчынскімі. Зыходным пунктам з'яўляецца семантыка, гэта значыць паняцце полу. А аналізавацца будуць формы на розных моўных узроўнях, істотных для дадзенага паняцця. На ўзроўні словазмянення, флектыўным, так, словаўтваральным, сінтаксічным, лексічным, а таксама на ўзроўні кантэкстаў і кансітуацый. Добра было б паказаць усе экспаненты полу, а да гэтага найбольш адпаведная граматычная катэгорыя роду. Такі метадалагічны падыход дазваляе пісаць з'яву інтэгральна, прасачыць, як розныя лексічныя родавыя формы функцыянуюць на граматычным узроўні. Калі ласка, наступны слайд. Анамазіалогія, інакш даследаванне ад пазамоўных экстралінгвістычных фактаў, у дадзеным выпадку гэта розніца полу, да моўных элементаў, якімі гэтая розніца перадаецца, дазваляе звярнуць увагу на чалавека як утваральніка моўных канцэптаў, які апісвае рэальнасць вакол сябе, утварае і называе паняцці. Падыход і метадалогія не новыя. Тэарэтычныя асновы такога спосабу фармулявала Анна Вежбіцка ў манаграфіі «The Semantics of Grammar» у 88 годзе, дзе паказала радыкальна семантычны падыход да пытанняў марфалогіі і сінтаксісу. На думку мовазнаўцы, значэнне маюць не толькі лексічныя адзінкі той ці іншай мовы, але яно перадаецца таксама граматычнымі моўнымі сродкамі, марфалагічнымі, сінтаксічнымі. Сцвярджэнне, што ўсе моўныя формы адрозніваюцца семантыкай, з'яўляецца адным з асноўных прынцыпаў і кагнітыўнай граматыкі. Калі ласка, наступны слайд. Ежы Баркмінскі, прадстаўнік Люблінскай этналінгвістычнай школы, лічыць, што ў выніку такія аўтанамічныя моўныя даследаванні дазваляюць апісаць аб'ект з вялікай дакладнасцю. Праблемамі суадносін натуральнага і граматычнага роду ў сучаснай польскай мове, дарэчы, займалася прадстаўніца той жа Люблінскай школы. І я вам пакажу яе манаграфію. Гэта Марта Навосад-Бакалярчык, якая
тягом часу дослідувала соотносини натурального і граматичного роду. Використала, між іншим, гэтая даследчыца слоўнікі сучаснай польскай мовы, граматыкі, моўныя дапаможнікі, тэксты з агульнапольскай моўнай прэсы, якая выходзіць вялікім тыражом, моўны матэрыял, атрыманы таксама шляхам анкетавання. Між іншым, звярнула ўвагу і на акалічнасці камунікацыі, хто гаворыць, да каго звяртаецца, якім чынам перадае думкі і на іншыя асаблівасці. Вынікі даследавання этналінгвістыкі і яе метадалагічны падыход былі для мяне узорам аналізу сабранага матэрыялу. І, калі ласка, наступны слайд. Мэтай даследавання з'яўляецца аналіз афармлення на ўсіх моўных узроўнях родавых формаў, дакладней назваў жанчын і мужчын, зафіксаваных толькі ў адной газеце «Звязда» за 4 першыя месяцы 2014 года. Выбар газеты не выпадковы. Звычайна трэба сказаць, што ў такіх даследаваннях выбар газеты выпадковы. Я проста павінна была з чаго-небудзь пачаць, так? Я выбрала менавіта афіцыйны варыянт, хоць чарговасць тут якбы не мае ніякага значэння. Звычайна ў такіх даследаваннях выбіраюцца розныя па ідэалагічных напрамках, па тэматыцы таксама розныя выданні, адрасаваныя да розных чытачоў. Таму пажадана было б у далейшым, канешне, выкарыстаць матэрыялы іншай беларускамоўнай перыёдыкі, у першую чаргу так званай незалежнай, нашай нівы, народнай волі, роднага слова, нашага слова, архэці і іншых выданняў. Мяркую, аднак, што нават выбранае выданне павінна паказаць пэўныя тэндэнцыі. Тым больш, што я не абмяжоўваюся якім-небудзь канкрэтным публіцыстычным жанрам, толькі бяру розныя. Газета «Звязда» – гэта газета штодзённая, прадзяржаўная, трэба таксама гэта падкрэсліць, асвятляе ў пэўным ракурсе пытанні і праблемы грамадска-палітычнага, сацыяльна-эканамічнага і культурнага жыцця Беларусі, дзейнасць праваахоўных органаў, парламента, урада краіны, прафсаюзаў, партыі, арганізацый, міжнароднае фізкультурна-спартыўнае жыццё. Адрасавана да кожнага, хто зацікаўлены тэматыкай. Выкарыстана мной віртуальная інтэрнет-версія газеты, таму могуць быць пэўныя разыходжанні ў параўнанні з папяровым друкам. І, калі ласка, наступны слайд. Выбар менавіта дадзеных з публіцыстычных крыніц на ўступным этапе працы тлумачыцца тым, што публіцыстычна-журналісцкі стыль разглядаецца прынамсі ў польскім лінгвістычным дыскурсе, які фармаваў мяне як навукоўца, як мяшанка розных моўных стыляў. Для яго характэрна ўключэнне элементаў іншых стыляў. Пра тое, што публіцыстыка – гэта функцыянальная сфера мовы, якая непасрэдна і чула рэагуе на ўсе змены ў развіцці грамадства, пісалі таксама і беларускія мовазнаўцы. Публіцыстычны стыль адлюстроўвае змены, гэтыя змены ў грамадстве ў першую чаргу, выпрацоўваючы адпаведныя сродкі, найперш лексічныя і прыёмы моўнага выражэння, асабліва сінтаксічныя, што садзейнічаюць развіццю літаратурнай мовы. І, калі ласка, наступны слайд. Спачатку мы разгледзім тыя выпадкі, дзе будзем мець дачыненне з адсутнасцю інфармацыі пра біялагічны пол. Для мужчын і жанчын выкарыстоўваюцца супольныя назвы. Просто у гэтых прыкладах інфармацыя пра біялагічны пол адсутнічае. Якія гэта выпадкі? Па-першае, гэта кантэксты. Так, мы пры 9-м знаходзімся слайдзе, так? Кантэксты
з назоўнікамі ў форме множнага ліку, якія могуць адносіцца як да мужчын, так і да жанчын па асобку, а таксама да мяшанай групы людзей, сярод якіх знаходзяцца мужчыны і хоць адна жанчына, жанчыны і хоць адзін мужчына. Итак, информация про пол отсутничает. Я, конечно, не буду называть усих прикладов, потому что их вельми шмат. Я старалась дать, как мага больше, так само на презентации, але я не усе з тих, якими я карысталася при анализе. Гэта, например, мінчукі, вяскоўцы, туристы, спортсмены, глядачы, навукоўцы, суседзі. Сваякі, пераможцы, лаўрэаты, малайчынкі і так далей. Не можна тут, можа, які толькі поўны сказ стараюся прывесці. Жаночая тэлефонная размова такім чынам, звярніце ўвагу, спадары навукоўцы, гэта сродак рабіць патрэбнае праз прыемнае, гэткая, так бы мовіць, хітрасць супраць сябе самой, сабе ж на карысць. Так, спадары навукоўцы, мы не ведаем, ці звяртаюцца да жанчын, чы да мужчын, хутчэй за ўсё, так можна меркаваць, што дамяшанай аўдыторыі няма тут дакладнай інфармацыі пра пол. Наступны слайд, калі ласка. Прысутнічае дадатковая інфармацыя пра біялагічны пол названых асоб пры мяшаным характары групы. І тут маем, лепш будзе відаць на поўных сказах, радуюць сям'я, маленькая ўнучка, калегі, большасць з якіх мужчыны, так, ведаем пра каго гаворка. Або сярод беларускіх міністраў толькі адна дама, так. А удзельная вага дзяўчат сярод студэнтаў вышэйшых навучальных устаноў. Агульнае слова, так, у множным ліку агульная назва, але пэўная інфармацыя, якая ўдакладняе. Назоўнікі супольнага роду ў форме множнага ліку, дзе персанальныя дадзеныя жанчыны і мужчыны інфармуюць пра розны пол асоб. Удзел у размове прынялі старшыні Чэрыкаўскага і Шклоўскага раённых саветаў Наталля Гатоўчык і Міхаіл Паўловіч. Калі ласка, наступны слайд. Наступная сітуацыя, калі вызначэнне полу пры некаторых мужчынскіх назвах у множным ліку можа быць неадназначным. Гэтыя назвы могуць называць толькі мужчын або мужчын і жанчын. Якраз падчас разліку гэтую парачку і затрымалі аператыўнікі, якія з самага пачатку сачылі за дывершай. Так, паліцэйскія вырашылі павялічыць колькасць загародак, якія акрэсліваюць маршрут бегуноў, задзейнічаюць 3,5 тысячы праваахоўнікаў, ці перакуліўся грузавік з вайскоўцамі. Тут, канешне, неадназначна, так, аператыўнікі, вайскоўцы, праваахоўнікі, ці паліцэйскія, зноў жа вайскоўцы. Можам перайсці да наступнага слайду. Як вынікае з вядомых стэрэатыпных уяўленняў пра грамадскія ці прафесійныя групы, некаторыя назвы суадносяцца з канкрэтным полам. Напрыклад, на восак бакалярчыку такой сітуацыі прапануе пры дапамозе анкет праверыць, з якім полам яны могуць караляваць. Дарэчы, сітуацыя можа змяняцца ў часе. Так, калі, напрыклад, у пэўным часе сярод паліцэйскіх, так, ці паліцэйскіх, напэўна, адносіцца да іншай краіны, не да Беларусі, але сярод вайскоўцаў можа тых жанчын не быць, так, то, напрыклад, на пададзеных Міхася Карпенкі сярод вайскоўцаў у пачатку 21-га стагоддзя больш чым 4 тысячы жанчын. Так, нягледзячы на тое, што стэрэатыпна гэты від дзейнасці, так, ці гэтая прафесійная група
суадносіцца з мужчынамі ў першую чаргу, то ў часе гэта тут могуць пэўныя змены адбывацца. Дарэчы, тое ж самае датычыць воінаў ці паліцейскіх у замежжы, таксама ў той жа у Польшчы, так? Можа быць, дзе можа быць кожная асоба незалежна ад полу. У Беларусі гэтыя прафесійныя групы, можна сказаць, застаюцца выключна мужчынскімі за пэўным выключэннем, так? Но нельга сказаць выключна ў такім выпадку, застаюцца у асноўным мужчынскія, але за пэўным выключэннем. Што датычыць анкетавання, канешне, такі шлях быў бы тут, напэўна, дапамог бы пэўныя рэчы зразумець і адказаць на пэўныя пытанні. Ну, у той жа час трэба памятаць пра абмежаванае ўжыванне беларушчыны ў гутарковым маўленні і пра, ну, магчыма, тут у выпадку гэтых прафесійных груп патрэбны нейкія канкрэтныя дадзеныя з канкрэтных устаноў на гэтую тэму. Існуюць, безумоўна, нягледзячы на ўсе змены ў грамадстве, існуюць пэўныя прафесійныя ці іншыя групы, якія асацыіруюцца з канкрэтным полам. Тут можна прывесці як мужчынскія мясцовыя камунальшчыкі ці супрацоўнікі Міністэрства ўнутраных спраў, хоць не абавязкова гэта будуць выключэнні, што гэта газавікі, так, супрацоўнікі іншых устаноў, так, таксама, ну, трэба было б гэта праверыць. Або, напрыклад, жаночыя, як мастачкі, у сэнсе гімнасткі, якія займаюцца мастацкай гімнастыкай. Або гувернанткі, танцоўшчыцы, пакаёўкі, так, кветачніцы, медсёстры, якія, безумоўна, асацыіруюцца ў асноўным з асобамі жаночага. І калі ласка, наступны слайд. Прыклады з назоўнікамі або іх эквівалентамі мужчынскага роду, якія называюць людзей на падставе агульнай рысы, не звяртаючы ўвагі на палавыя адрозненні. Тут могуць быць розныя такія родавыя назвы, як альтруіст, як прадстаўнік, як чалавек, сусед, глядач, родзіч, прафесіянал, псіхолаг, такіх назваў вельмі шмат, якія не заўсёды, так, у мове афіцыйнай, у асноўным менавіта ўжываюцца формы мужчынскага роду. І калі ласка, наступны слайд. У гэтых кантэкстах гаворка ідзе не пра канкрэтныя асобы. Трэба сказаць, што большасць прыведзеных у прыкладах мужчынскіх назваў у беларускай мове маюць жаночыя адпаведнікі: і альтруістка, і прадстаўніца, і артыстка, мастачка, турыстка, суседка, сваячка, глядачка, прафесіяналка і іншыя. Чалавек, але чалавек, псіхолаг тут маюцца толькі вось гэтыя адзіныя варыянты мужчынскага роду, адзіна магчымыя назвы незалежна ад біялагічнага полу. Трэба сказаць, што вось гэтыя названыя пералічаныя жаночыя адпаведнікі маюць дадатковы семантычны кампанент. Гэта асоба жаночага полу, таму нельга іх ужываць незалежна ад полу. Што ўласціва мужчынскім формам у адпаведных кантэкстах. Ну і некаторыя, як, напрыклад, прафесіяналка можа мець, ну, такі трошкі дадатковы элемент размоўнага стылю.
у адносінах да асоб абодвух полаў выкарыстоўваюцца таксама вобразныя метафарычныя назвы. Граматычна мужскі, мужчынскія, прабачце. Напрыклад, твар, так? Міс Беларусь Ольга Кіжанкова стала тварам некаторых вядомых айчынных вытворцаў. Функцію родавай назвы можа выконваць назоўнік агульнага роду адзіночнага ліку. У дадзеным выпадку ёсць, напрыклад, дадатковая інфармацыя пра мяшаны характар. Сёння стараста, а гэта часцей за ўсё пажылая жанчына, у адпаведнасці з пастановай міністра энергетыкі павінен валодаць спецыяльнымі ведамі. Не буду зачытваць усяго сказ. І наступны, калі ласка. Мужчынскія назвы пашырылі сваё значэнне на цэлы род дзейнасці, незалежна ад полу асоб. Што як наступства, што можна разглядаць як наступства нейтралізацыі родавай апазіцыі, якая вядзе да спрашчэння моўнай сістэмы. Дарэчы, у мове вельмі часта, звычайна ў мове жывой, так, вельмі часта мы імкнёмся да нейтралізацыі пэўных апазіцый, якія менавіта гэтую моўную сістэму спрашчаюць. Трэба сказаць, што польскі мовазнаўца Зянон Клеменсевіч такое развіццё мовы называў моўным прагрэсам. Сярод разважанняў Мартына Восак-Бакалярчык на ўвагу заслугоўвае, так, напрыклад, такі сказ, які яна сфармулявала. Моўныя з'явы, пра якія гаворка, іншым разам трактаваны як праяўленне дыскрымінацыі жанчын, магчыма, на самой справе пацвярджаюць імкненне да раўнапраўя шляхам элімінацыі родавага адрознення, родавай спецыфікі мужчынскіх назваў. Я цікавая, як шаноўнае спадарства, глядзіце вось на такі падыход. Такі вось ці выкарыстанне гэтых мужчынскіх формаў можна лічыць як імкненне да раўнапраўя. Мовазнаўца не выключае таксама ўплыву стэрэатыпных уяўленняў пра заняткі тыпова мужчынскія і тыпова жаночыя у тым ці іншым грамадстве. Яны, безумоўна, вельмі моцна трымаюцца ў грамадстве. І пра гэта таксама трэба памятаць. І калі ласка, наступны слайд. Калі возьмем субстантываваныя прыметнікі, ну, прыметнікі, якія выконваюць функцію назоўнікаў, так, субстантывум, і дзе прыметнікі ў форме множнага ліку, таксама тут знойдзем цэлую масу прыкладаў з родавымі назвамі незалежна ад полу. Напрыклад, у канцы месяца я стаяла з рабочымі ў чарзе па заробак. Калі з 10 пітушчых двое вернуцца, безумоўна, тут уплыў рускай мовы, маем вось гэтае запазычанне. Аднак варта памятаць, што незаменных няма. Таксама маем такі трохі ненатуральны дзеепрыметнік. Падначаленыя, так, знаёмыя, хворыя, родныя, ахвотныя. Вельмі шмат такіх назваў, дзе менавіта яны выкарыстоўваюцца незалежна ад полу у розных кантэкстах. Наступны, калі ласка. Зборныя назоўнікі, якія ўжываюцца толькі ў адзіночным ліку, характарызуюцца розным родам: мужчынскім, жаночым і ніякім. Напрыклад, групоўка, кіраўніцтва, публіка, аўдыторыя, прэса і пэўныя фрагменты хаця б сказаў. Супрацоўнікі Міністэрства ўнутраных спраў спынілі дзейнасць арганізаванай злачыннай групоўкі. Не ведаем, хто да гэтай групоўкі належаў, так,
ці гэта жанчыны, ці гэта мужчыны. У нас добрае кіраўніцтва, таксама не ведае. Адказны персанал бальніцы. І гэтак далей. Мы спартсмены заўсёды з задавальненнем гутарым з прэсай. Маецца на ўвазе тут прэса менавіта, а не спартсмены. Вось гэта назва, якая таксама не адкрывае перад намі ўсёй семантыкі, хто менавіта прадстаўляў гэтую прэсу. Калі ласка, наступны слайд. Тут маем фармальна жаночыя назвы, якія выкарыстоўваюцца ў адносінах да абодвух полаў. Тыпу зорка, асоба, мадэль. Зоркі Галівуда, так, прафесійныя мадэлі таксама, а прычым тут можа гэты сказ азначыць не столькі абіраць найпершага прыгажуна сярод мужчын мадэльнай знешнасці, а то і прафесійных мадэляў. Колькі даць магчымасць удзельнікам прадэманстраваць найлепшыя мужчынскія якасці. Тут бачым, што з кантэксту бачым, што гаворка ідзе пра мужчын, так? Але ўжываецца назва жаночая, фармальна жаночая, так? Ці зоркі Галівуда таксама. Так, службовыя асобы, будучыя тэлязоркі, так, родныя асобы і гэтак далей. Наступны слайд, калі ласка. І такім чынам мы закончылі вось гэтыя разглядаць назвы, якія выкарыстоўваюцца і ў значэнні мужчыны, і ў значэнні значэнні жанчыны, а зараз разгледзім, якія спосабы прадстаўлення, так, мужчынскага полу ў беларускай мове. Часцей за ўсё тую ці іншую асобу ідэнтыфікуюць персанальныя дадзеныя. Канешне, гэта найбольш дакладны спосаб, так, уласныя асабовыя імёны. У іх афіцыйнай версіі разам з імем па бацьку і прозвішчам з'яўляюцца найважнейшымі сродкамі ідэнтыфікацыі чалавека, выдзяляюць яго з калектыву, людской супольнасці ў цэлым. Уласныя імёны, зафіксаваныя ў нацыянальным іменніку, разам з прозвішчам і імем па бацьку выступаюць часткай сучаснай трохкампанентнай формулы афіцыйнага наймення асобы і адназначна ідэнтыфікуюць асобу мужчынскага ці жаночага полу. Канешне, я тут не буду разглядаць гістарычна, як гэта развівалася, як выглядалі асабовыя назвы раней у мове, што імя па бацьку гэта таксама не натуральна беларуская канструкцыя, але я не буду заглыбляцца тут у діяхронію, паколькі няма на гэта часу. Але хочацца паказаць менавіта, што персанальныя дадзеныя адназначна інфармуюць нас пра тое, што гаворка ідзе пра мужчыну. Мне пра яе расказаў 58-гадовы сын Уладзімір Дмітрыевіч Курусаў. Тут яшчэ мы маем сына, так, які таксама назва, якая таксама ідэнтыфікуе мужчыну, так, але маем яшчэ і персанальныя дадзеныя. Безумоўна, тут дадатковае значэнне таксама выступае, гэта асоба мужчына. І маем, так, можа, некаторыя прыклады толькі прывяду. Званне лаўрэата атрымаў вядучы карэспандэнт, і можна было тут думаць, хто гэты карэспандэнт, але нашай газеты Яўген Пясецкі. І адразу вядома, намеснікам райаддзела тады быў Анатолій Алексеевіч Белашэўскі. Старшыня. Таксама мы гаварылі пра тое, што гэта неадназначнае, так, слова агульнага роду, назоўнік агульнага роду, але мае старшыня райсавета Міхаіл Паўловіч, і думаю, што працягваць няма патрэбы. Ці
Ності лауреатом став редактор Владислав Кулєцький. Будь ласка, наступний слайд. Як стверджає Марта Навосад-Бакалярчик, власні назви у подобних контекстах апрача ось цього називання особи, так, ідентифікації у конкретній мовно-культурній супольності мають так само додаткову конотацію. Так, особа мужчинського полу. Агульна назва, редактор, начальник чи старшиня у цих контекстах виконує функцію характеристики об'єкту, так? Називає яку-небудь ягоную рису. Як на її підставі ці особи можна було, дякуючи цій рисі, об'єднати у певну групу. Це тільки родова назва. Сказане підтверджають і словникові артикули таких назовників. Наприклад, коли ми розглядимо значення у якому-небудь тлумачальному словнику білоруської мови таких назв, то побачимо, що вони не дефініюються як мужчина, так? Тільки, хоча й за все, це чоловік, це той, хто, це особа, це спеціаліст. І подобні назви будуть ось гетим, гетей родовий назв. Так. Наступний факт, який доводить, що гетей назви родові, то є, що можна використати їх так само у відносинах до жінки, наприклад. Уладальником золотой літери стала власний кореспондент Світлана Яскевич. Лауреатом стала редактор Світлана Борисенко. Так, ті ж слова, тільки ось змінюється форма дієслова у даному випадку. І персональні дати. Калі ласка, наступний слайд. Некоторі назви все ж таки, як здається, властиві тільки мужчинам. І сполучення їх з жіночими власними назвами було б ненатуральним. До таких назв можна віднести актер, артист, офіціант, гімнаст, спортсмен, співак і подобне. Наприклад, поспяховая бизнес-леди попросила официанта принести капучино. Але, наприклад, назви, якія тут будуть виступати у інших фрагментах, жіночі відповідники цих ось назв, про які я говорила, у гэтых назвах нельга і агульных назваў нельга замяніць на мужчынскі. Оперная спявачка Любоў Казарноўская, іспанская актрыса Ірэна Фаспіт. Ці Наташа Лешчык, маладая гімнастка. Беларуская гімнастка Марына Ганчарова збіралася завязаць з вялікім спортом. Народная артыстка Адара Рогаўцава. Вольга, вядомая спявачка. І гэтак далей. Треба пагадзіцца з Мартай Пакалярчык, што высвятленне, якія назвы належаць да гэтай групы, патрабуе дадатковага эксперыментальнага даследавання. Перше, треба було використати значно більш прикладів, ну і магчыма провести анкетування, яке підтвердило б наші меркування. Калі ласка, наступний слайд. Тут я привела назовники їх еквіваленти, які обозначають сваяцькі відносини, узрост, громадянський стан, і які мають суадносні жіночі пари.
Часцей за ўсё гэтыя пары адрозніваюцца асновамі, ну, маюць сплятынне, так, іншы корань зусім. Як хлопец і дзяўчына, так, ці юнак і дзяўчына, хлопчык і дзяўчынка, мужчына і жанчына, так, жаніх і нявеста, муж і жонка, жанаты, замужнія, сын, дачка, так, тут маем зусім іншыя назвы, так, сплятынне. I tak, jakiś przykład, komanda tam składaje się z dwóch człowiek, dziewczyna i chłopiec. Dziewczyna podarzyła jej plemienniku, tak, plemiennik, plemiennica. Tu jak raz mają tu już osnowu, ale każda osoba, zależna od polu, ma swoją nazwę tak samo. Наступны слайд, калі ласка. Граматычна мужчынскія назвы ў адзіночным ліку маюць значэнне асоба мужчынскага полу ў канкрэтным кантэксце або сітуацыі. Прыклады прывядзём у форме адзіночнага ліку. У іх прыводзяцца мужчынскія назвы, якія не з'яўляюцца родавай назвай. Тое, што назва суадносіцца менавіта з мужчынам, вынікае з ведання гістарычна-культурных умоў, стэрэатыпаў або непасрэднага моўнага кантэксту. І калі ласка, на наступным слайдзе будуць прыклады. Итак, у непасрэдным моўным кантэксце істотнымі з'яўляюцца, напрыклад, персанальныя дадзеныя асобы. Заснавальнікам секцыі, цяперашнім яе трэнерам з'яўляецца майстар спорту Мікалай Варановіч. Але можам замяніць Алена Семянчук, так? Такімі дадзенымі, ці якби дадатковай такой інфармацыяй, могуць быць таксама флектыўныя формы падпарадкаваных лексем. Бацька-выхавальнік, калі б гэта была жанчына, ну тут маем бацька, так, гэтае слова таксама у прынцыпе дакладна нам вызначае асобу. Але карэспандэнт звязды, так, корреспонденту звезды пошанцевала першим узять интервью, першим, а не першай. Молодый человек, молодый, так, но худшей за все молодый человек уживается только до мужчины, коли мы ведаем контекст, культурный контекст. Безумоўна, самое гэтае спалучэнне перанята з рускай мовы, але яно таксама ўжо ўсталявалася як у адносінах да мужчын. Тут устойлівае спалучэнне, пра якое трэба ведаць дадатковую інфармацыю, так, такую стэрэатыпную ці культурны кантэкст, каб менавіта з асобай мужчынскага полу яе суаднесці. Таму Аня давярае гэтую місію толькі трэнеру і свайму маладому чалавеку. Экстралінгвістычныя фактары, стэрэатыпы пра асобныя прафесійныя групы, сацыяльныя групы, мясцовы гістарычна-культурны кантэкст. Ну, тое, што я ўжо казала пра міліцыянераў, пра вайскоўцаў. Хоць, кажу, тут могуць адбывацца ў часе пэўныя змены і патрэбныя дадатковыя даследаванні, ці гэта сапраўды утрымліваецца ў дадзеным часе. Або, напрыклад, ён быў ваенным урачом, маёрам медыцынскай службы. Так. Хоць здаралася, што
воєнними врачами були і жінки, але маємо ще інформацію з контексту, яка я тут нас інформує про те, що це мужчина. Ось дореволюційні документи дядьки нашої сусідки Хіптікової Андрея Сафроновича. Карацей, потрібні ось для гэтых прикладів потрібні додаткові ведання, додаткові веди, так, додаткові веди про стереотипи, або додатковий контекст, який б нам вказував, що це менавіта говорка про особу мужчинського полу. Ласка, наступний слайд. І тут, звичайно, воєнним врачом міліціонера з'являється особа мужчинського полу на підставі певних ведів або стереотипів, так, ведів про стереотипи. Ксьонц, поп, участковий, міліціант, пожарник, солдат, автомобіліст, кіровця, водитель, безумовно, вельми тут, особливо в опошнім випадку, справи міняються та змінами у громадстві. Гэтія так само експоненти можуть міняться. Ведаем, що сьогодні шмат жанчын з'являються кіровцами, але все ж такі стереотипні уявлені, вони вельми моцні. І, наприклад, тое ж устойливе сполучення баба за рулем, у сенсі кепський кіровця, який має негативну конотацію, вказує на ситуацію, яка була у громадстві, так, яка була у громадстві, залишилася у мові. Так, наступний слайд, калі ласка. Форми має множного ліку. І тут приведені мужчинські назви, які відносяться одночасово до мужчин і жінчин, поскільки у контекстах присутнічають персональні дані менавіта мужчин. Гумористи, так, на Гомельщині народилося шмат добрих гумористів: Олесь Слива, Василь Ткачов, Віктор Ловбач, Василь Маєвський, Володимир Правосуд. Відомо, що говорка йде менавіта про мужчин у гэтай ситуації конкретно. Так? Назви, які суадносяться з особами мужчинського полу, називають мужчин поводля узросту, сваяцьких сувязів, які однозначно суадносяться з мужчинським полом. Так, мужчина, наприклад, ці додаткова інформація про те, що супольність утворюють мужчини. Проголосувати можна буде і за хлопців, 15 представників моцної полови чоловіцтва. Мається на увазі тут конкурс «Містер Білорусь». Супрацьпоставлення особ мужчинського і жіночого полу, де маємо і одну форму, і другу. Так? Щасливці і щасливки. Молоді жінки багатіїв. Так, ну тут, напевно, модники і модниці. У прикладі менавіта ось жінки багатіїв, тут супрацьпоставлення пресупоноване, тому що багатії, безумовно, поскільки тут маємо жінки, ну то багатії будуть мужами, так, у даному випадку. Подразумівається ось гэтае супрацьпоставлення. Або мужчинські форми значення виступають, де маємо, наприклад, мужчини проститутки, так? Мужчини одразу нам указують на пол. Стереотипи або позамовні фактори, зв'язані зі звичками, культурними чи історичними умовами, особим менталітетом. Некоторі автомобілісти на початку лічили недоречним, що жінчина заправляє машину. Ви неправильно заліться, переблитаєте. Так? Ну, про те, про що згадувалося раніше при керівцях, при водителях, при шофьорах. Так? Традиційно вони довгий час
no, ciężko сказать, что выключено, потому что были выключения и в той час, але все ж таки переважная большасць гэта были мужчыны и, да речи, вот гэты такі негатыўны падыход до того, что нават жанчына будзе заправляць машину, так, не толькі яе ёй кіраваць. Тут таксама указвае на тое, что все ж таки не любяць беларусы, калі жанчыны за рулём ці нейкія адносіны да гэтых машын маюць. Калі ласка, наступны слайд. Кантэксты з субстантываванымі прыметнікамі або дзеепрыметнікамі, якія нясуць вось гэтую семантыку: асоба мужчынскага полу, жанаты, стары, так, але тут адзін стары таксама жыў. Дадатковая інфармацыя і ў форме дзеяслова, і ў форме лічэбніка, участковы папярэджваў, так, жонка папулярнага тэлевядучага, таксама вядома, калі жонка, значыць, гэта асоба мужчынскага. Так, наступны слайд, калі ласка. Назоўнікі агульнага роду з канчаткамі «ая», тыпу «скнара», «няўмека», «задавака», экспрэсіўныя формы, а таксама назвы тыпу «прамоўца», «выступоўца», «суддзя», «стараста» звычайна называюць мужчын і жанчын, але калі тут дадатковыя экспаненты полу выступаюць, ці гэта імя і прозвішча, ці дапасаваныя словы, ці кантэкст, то таксама можам сцвярджаць, што гэтыя прыклады нясуць значэнне асоб мужчынскага полу. Ён жа не п'яніца, пакінула іра свайго скнару. Па-першае, свайго, па-другое, ён, так, бо маем і п'яніца, і скнара, абодва назоўнікі агульнага роду. Жаночая доля такая: мужа раптам накіравалі старшынёй, мужа накіравалі, так, старшынёй, старшыня, муж, сябар, сусед, калега. Ага, гэта яму, майму мужу тэлефануе сябар. Па-першае, сусед, па-другое, калега, па-трэцяе, апанент і так далей. Калега, ну, вядома, што яшчэ ёсць дадатковыя элементы, якія, ага, а па-чацвёртае, да таго ж цёзка. Зноў, цёзка можа быць адносіцца і да жанчыны, і да мужчыны, але цэлы кантэкст паказвае, што менавіта да асобы мужчынскага полу. Ці старшыня Александр Цыбульскі. Інфармацыя пра асобу мужчынскага полу, якая экспанавана персанальнымі дадзенымі. Гэта было пра кадаванне мужчынскага полу. А зараз, калі ласка, наступны слайд, мы перайдзем да спосабаў кадавання жаночага полу беларускай. Якія ж назвы ў сучаснай беларускай мове могуць мець магчымасць выражэння, ці выражаюць жаночую і мужчынскую граматычную форму, якія толькі адной формай, і якія гэтага прычыны? Прыклады з паралельнымі назвамі на матэрыяле «Звязды» з 2014 года. Гэта, напрыклад, аўтар – аўтарка, выкладчык – выкладчыца, гераіня – герой, дырэктар – дырэктарка, загадчык – загадчыца, корэспандэнт – корэспандэнтка, кіраўнік – кіраўніца, куратар – куратарка, майстар – майстрыха, мастак, мастачка, намеснік, намесніца, настаўнік, настаўніца, пакупнік, пакупніца, памочнік, памочніца, паштальён, паштарка. Тут маем яшчэ іншую словаўтваральную мадэль: прадстаўнік, прадстаўніца, прызёр, прызёрка, уладальнік, уладальніца. І, калі ласка, наступны слайд. Назвы асоб жаночага полу ў беларускай мове афармляюцца або менавіта пры дапамозе існуючых існуючых суфіксаў ад мужчынскіх, па вядомых словаўтваральных мадэлях,
І тут одні мають мужчинські варіанти, інші тільки жіночу форму для особ жіночого полу. Так? Одні і у відносинах до мужчини, до жінчин, інші тільки до жінчин. І так, у відносинах тільки до жінчин. Мастачка, кореспондентка, призерка, героиня, директорка, покупница, керавница, майстриха, загадчица, наместница, наставница, выкладчица, представница, авторка, кураторка. Так, вот эти назвы, которые только женочую форму выкористовывают на прикладе вот этих материалов, которыми я користалась. Да? У той час, как утворенные ад мужчинских назвал. Так, иншие только... Иншие могут иметь две возможности, так? Może ja przywiadu konteksty. I chociaż te konteksty już będą na następnym slajdzie. Możecie zmienić na 31. Białoruska biatlonistka zakryła, tak? 85. Мишень. Сербская теннисистка Анна Иванович выбила с борьбы первую ракетку света. Выпадково знайшла песковая паштарка, что принесла бабцы. Зайшла песковая паштарка, что принесла бабцы пенсию. Из этих прикладов вельми шмат, я их приводить усіх не буду. Безумовно, варто було б просачити гэті жаночі дериваты, як яны, наколькі яны виступають у паасобных граматиках, у допоможниках, у подручниках беларускай мовы. Тому што гэта часцей за ўсё виступає менавіта як предмет дискусії. Аднак межы гэтага менавіта аналізу не дозволілі на такі прагляд. Гэтае пытанне закранаецца вельмі часта рознымі аўтарамі, рознымі мовазнаўцамі, але даволі фрагментарна. Гэтае пытанне, вось менавіта, якія формы выключна для жанчын, якія выключна для мужчын, ці якія і там ужываюцца, варта было б разглядзець дадаткова. Я тут толькі абмежавалася вось гэтымі прыкладамі, каб паказаць, як у матэрыяле гэта выглядае. Безумоўна, гэта інфармацыя вельмі звязана з граматычнай катэгорыяй роду, са словаўтварэннем, з сінтаксісам і яшчэ, што важна, са стылістыкай мовы. І тут, калі ласка, змяніце слайд, асобна трэба было б звярнуць увагу на пытанне менавіта культуры мовы. Асабліва датычыць вытворных суфіксам ша, якія парушаюць літаратурную норму, на што звяртаю увагу, між іншым, Сцяцко у сваёй манаграфіі «Культура мовы». Але я тут не хацела заглыбляцца таксама ў гэтае пытанне, таму што яно таксама вельмі пашырыла б межы аналізу. Але варта гэтымі формамі заняцца, типу дылерша, трафікёрша
jakie dla literatury białoruskiej normy nie charakterne. Typu operatywniki, jakie z samego początku saczyli za dywerszej. Tak? U snieżni minulego roku była zatrzymana trafikiorsza z Hiszpanii. I kali laska, następny slajd. Граматична жаноча назва – гэта асноўный паказчык жаночага полу. Да яе дапасуецца значэнне, з ёй кардынуецца выказнік у прошлым часе. Побач выступаюць жаночыя імёны і прозвішчы. Асаблівай групай асабовых назваў на ая з'яўляюцца назоўнікі агульнага роду. Пры назвах жанчын яны патрабуюць азначэнняў у форме жаночага роду і выказніка, калі гэта сказ адносіцца да прошлага часу, так, да дзеяння, якое ўжо адбылося, то тут і персанальныя дадзеныя, безумоўна, часам выступаюць. Распавядае мая суразмоўца. Адразу маем мая форма, якая пацвярджае, што гэта не мой суразмоўца, толькі мая. Марыя аказалася прыемнай суразмоўцай. Тут маем і прыемнай, і аказалася, і таксама жаночае імя Марыя. Міхаіл Паўлавіч пагаджаецца са сваёй калегай, са сваёй, а не са сваім. Так? Я стала не толькі старэйшай калегай, але і псіхолагам. Маем калега, маем псіхолаг, але я стала, так, старэйшай, таксама форма, якая указвае на жаночы род. Суддзёй Ксеніі Кеніг. Для маленькай непаседы, батут для маленькай непаседы, а не маленькага, так. Узроўню сваёй старэйшай калегі, вопытнай Таццяны Пятрэні, маем і персанальныя дадзеныя, і вопытная, так, не вопытны. Такія менавіта дадатковыя экспаненты, якія тлумачаць, з якім полам суадносіцца назоўнік агульнага роду. І калі ласка, наступны слайд. Асабовыя жаночыя назвы ў афіцыйнай беларускай мове ўжываюцца, як здаецца, без паніжэння асобы жаночага полу ў статусе. Калі параўнаць з польскай мовай, то трэба падкрэсліць, што чым вышэйшы статус, чым вышэйшы прэстыж пасады, ступені ці звання, то тут большая верагоднасць таго, што будзе ўжывацца мужчынская назва або аналітычная форма пані плюс мужчынская назва. Нават такія назоўнікі, як дырэктар, як дыпламат, могуць мець жаночую форму. Менавіта таксама ў матэрыяле гэтыя формы пасведчаны, якая ў той час была дырэктаркай бабруйскай базы, калі яшчэ не была дырэктаркай музея. Дыпламатка, член міжурадавай камісіі, знаходзіцца тут як муж дыпламаткі. Так, два разы выступае дыпламатка. Маем, напрыклад, чэмпіёнка, але тут адначасова выступае, напрыклад, у фрагменце, у сказе «Лепшая спартсменка года, лепшы атлет сталіцы, герой Беларусі». Так, спартсменка – жаночая форма, але ўжо атлет, герой, усё ж такі не гераіня Беларусі, так, усё ж такі застаюцца мужчынскага роду. Але бачым дырэктарка, дыпламатка, прычым гэта не аднаразовыя выпадкі, пасведчаныя ў матэрыяле, бо за гэтыя 4 месяцы 2014 года. Калі ласка, наступны слайд. Нягледзячы на тое, што асобныя
особливые женские названия лічаться нормативными в белорусской мове, как мастачка, как наставница, выкладчица. Их отповедники во устойливых словозлучениях утримливают мужчинскую форму. Например, мастак-лялечник. И она мастак-лялечник створала. Людмила Соколовская працює мастаком-оформителем, не мастачкой-оформителькой, так, оформителем. Татьяна Евгеновна – мудрый наставник. Починала наставником працовного навучання, не наставница, и старший выкладчик, и так далее. Особные профессийные группы з'являються амаль виключно жаночими. Например, медсестра, так? Медсестру и фельдшера я взять с собой не могу. Добро. И, коли ласка, наступный слайд. Однозначно называют выключно особ жаночого полу и особовые назвы у форме множного лику, которые соотносятся с жаночими назвами у одиночным лику. И тут можно на наступном слайде уже будут приклады. Коли форма множного лику утворена однозовника мужчинского роду, назва не выключая жанчин, але допуская, что в коллективе есть и может быть мужчина. Або могут быть только жанчины. Тут, например, неоднозначный пол особ иллюструют такие сказы и фрагменты. Майстры, представники, тут могут быть жанчыны або жанчыны и мужчыны. Затое, напевно, ведаем, что не могут ими быть выключно мужчыны. Покольки маем еще. Зараз. Приведу приклады, побачу. Таленты, фантазии молодечанских майстров завсёды захапляют. Один из таких майстров – Вера Антоновна Самаль. Так? У першым выпадку молодечанские майстры не ведаем, про кого говорка, але коли далей читаем материал, все ж таки з'являється информация, что сярод этих майстров есть жанчын. У склад журы, якое узначальвае народная артыстка Ада Рогаўцава, уваходзяць прадстаўнікі Беларусі, Расіі, Германіі. Так? Калі маем прадстаўнікі, невядома, ці гэта жанчыны, мужчыны, ці мужчыны і жанчыны. Так? Але народная артыстка указвае нам на тое, што ўсё ж такі ў складзе журы ёсць і жанчына. Жаночая форма выступае толькі тады, калі ў групе няма ніводнага мужчыны. І так маем тэкстыльшчыцы Нью-Йорка, дэманстрантка, так, дэманстрантак разагналі. У прадстаўніц слаёў, супрацоўніцы амбулаторыі ці у амбулаторыі. Дзякуючы легендарным жанчынам-змагаркам звычайныя прадстаўніцы. Групавічкі, родапачынальніцы, модніцы і моднікі, так? Паплечніцы, сяброўкі, еўрапейкі. Тут адразу вядома, што гаворка ідзе толькі пра жанчын. І наступны слайд, калі ласка, 38. Назоўнікі мужчынскага роду, якія адносяцца да асоб жаночага полу. Так? И зафиксованы в материале наступные мужчинские назвы у относинах до жанчин, як выключные, подкресливаю тут. Нема тут вариантов. Агент, агроном, альпинист, аматор, так, оптимист, организатор, аскет, атлет, боксер, библиотекарь, водитель, волонтер, выдавец, докторант, доцент, доктор, дизайнер, депутат, журналіст і гэтак далі. Я думаю, што калі нехта зацікавіцца дакладна матэрыялам, то заўсёды можа вярнуцца яшчэ да
презентації, а так само складаний арт-директор, мастак-оформитель, мастак-лялечник, медсуд-експерт-психолог, педагог-виховальник, прес-секретар, селекціонер-генетик, тренер-викладчик, урач-реабілітолог, хореограф-постановщик, цирульник-візажист. І наступний, калі ласка, слайд. Перешкодою до натурального включення фемінізації мови у сферу публічну, перш за все, є руська мова, яка має більшу залежність від патріархальної культури, пише узгаданий уже Владислав Горбацький і Владислав Іванов, автор ось цієї брошурки. Что попереджвае такими словами сучасная официйная беларуская мова, зурсифікаваная цягам апошняга стагоддзя, яна звычайна мала чым адрозніваецца ад рускай мовы ў афіцыйным выкарыстанні роду назоўнікаў, што абазначаюць назвы прафесіяў і званняў. Безумоўна, цяжка не пагадзіцца з аўтарам у сэнсе русіфікацыі беларускай мовы. Аднак мне здаецца, што тут трэба браць яшчэ пад увагу і іншыя шляхі развіцця гэтых працэсаў. Напрыклад, уласна беларускі шлях таксама можа весці да такіх жа тэндэнцый. Напрыклад, калі параўнаць з польскай мовай, то нягледзячы на тое, што ўтварэнне паралельных мужчынскіх і жаночых назваў у польскай мове было шматвяковай традыцыяй, яна, аднак, не вытрымала экспансіі тэндэнцій да выкарыстання граматычна-мужчынскіх формаў у адносінах да абодвух полаў. Гэта нейтралізацыя родавай апазіцыі пачалася ўжо ў пачатку 20-га стагоддзя. І не заўсёды мужчынскія назвы ў адносінах да жанчын сустракаліся з прызнаннем мовазнаўцам. Аднак тэндэнцыя называць жанчын мужчынскімі формамі была настолькі моцнай у грамадстве, што нават у агульнапрынятыя польскія назвы тыпу дырэкторка, кіраўнічка, прафесорка былі ў камунікацыі масава заменены на пані дырэктор, пані кіраўнік, пані прафесор і гэтак далей. І, калі ласка, наступны слайд. На тое, што мужчынскія назвы абазначаюць ўсё ж такі жанчын, указваюць, напрыклад, уласныя назвы, якія выступаюць побач з мужчынскімі. Прэзідэнт Даля Грыбаўская абвясціла, так? Сельскі доктар Аксана. Ці малады ўрач Аксана Мурза. Генеральный директор Ирина Игнатовна Саксонова. Директор Ирина Валерьяновна Шипилова. Так, поводля слов психолога Катерины Близнюк. Урач-реабилитолог Надея Лаврентьева. И так далее. Коли ласка, наступный слайд. Прозвищина, а я только в форме давального творнага і местнага склонаў могуць указваць на розніцу полаў. Хоць трэба сказаць, што слова змяненнем гэтых прозвішчаў у беларускай мове таксама існуе шмат праблем, пра гэта мовазнаўцы неаднаразова падкрэслівалі. Не скланяюцца жаночыя прозвішчы на зычны, скланенне тыпу Вітукевіч, Андрушевіч. Скланенне адрознівае мужчынскія прозвішчы ад жаночых, тут толькі скланенне. Так? А таксама мужчынскія і жаночыя прозвішчы на О і прозвішчы на іх. Прозвішчы іншамоўнага паходжання звычайна патрабуюць побач дадатковай інфармацыі, дадатковых экспанентаў полу. Напрыклад, амерыканка Слоан Стывенс, так? Або адназначнымі, трэба сказаць, назвамі асоб жаночага полу з'яўляюцца спадарыня, дама, пані, міс, місіс,
як у таких прикладах поспіхове, пробачте, бізнес-леді, міс Білорусі, місіс Білорусь, так, безумовно, це буде указувати ці дами у стилі 19-го століття. Вікторія демонструє даму, так. Ну, тут і Вікторія, і дама, дві, якби, форми указують на жіночі, на особу жіночого полу. Добре. Я є в образ железної леді, ось гэта леді, так само нам, так і я. Я є железної, знову ж кончаток. У беларускай мове тэарэтычна ёсць магчымасць выкарыстоўваць аналітычную канструкцыю тыпу спадарыня прафесар, спадарыня дырэктар, спадарыня консул, але і так яна ўжываецца вельмі абмежавана. Найбольш жа распаўсюджанай у сучаснай беларускай мове формай непасрэднага звароту да іншай асобы або выказвання пра яе якой-небудзь думкі з'яўляецца імя, імя па бацьку і прозвішча. Менавіта магчымасць ужывання аналітычнай формы звароту лічыцца вырашальным крытэрыем выкарыстання не жаночай, а мужчынскай граматычнай формы у польскай мове ў адносінах да жанчын. І калі ласка, наступны слайд. Жаночыя формы азначэння і выказніка ў прошлым часе таксама як ўжо згадвалася, прабачце, указваюць на асобу жаночага полу. Прачнуцца знакамітай, так, не знакамітым, толькі знакамітай. У сваю чаргу пані Ятхоту пагадзілася. Прычым тут трэба сказаць, што гэта пані, гэта імя, а не форма вольна, прабачце, ветлівага звароту да асобы жаночага полу. Таму якби додаткова інформація потрібна, каб тут визначити. Старшиня Національного сходу Лаоської Народно-Демократичної Республіки пані Ятхоту. Азначэнне, выражанае назоўнікам, дапасаванае ў склоне, ліку і часам родзе, ў беларускім мовазнаўстве называецца прыдаткам, і тут можна было б прывесці таксама такія прыклады з прыдаткамі, дзе вось прыдаткамі з'яўляюцца назоўнікі, адпаведныя так назоўнікі жаночага полу, якія тлумачаць побач назоўнікі агульнага роду. Жонкі п'яніцы, жанчыны п'яніцы, жанчыны змагаркі. Ну тут якраз змагарка, змагар маецца, можа, не найлепшы выпадак. Але вось жонка п'яніца ці жанчына п'яніца вельмі добра паказвае гэтую сітуацыю. Калі ласка, наступны слайд. Невытворныя жаночыя назвы, якія адназначна называюць асобу жаночага полу залежна ад узросту, ступені роднасці, сваяцтва, тыпу дзяўчына, дзяўчынка, жанчына, жонка. Я ўжо казала пра мужчынскія назвы, таму думаю, што не трэба, в прынцыпе, тут доўга затрымлівацца, а час у нас ўжо часу засталося не так і шмат. Субстантываваныя прыметнікі таксама можна было прывесці: вядучая, тэлевядучая, дарагая, вучоная, дзе адназначна указваецца на жаночы пол. Метафарычныя назвы, прабачце, я так хуценька зараз парушаюся, перайдзіце да 45-го слайду. Метафарычныя назвы, устойлівае словазлучэнне, якія адносяцца толькі да жанчын, як берагіня, прыгажуня, прадстаўніца слабога полу, прадстаўніца прыгожага полу, лялька, муза і падобне. Ну і 46-й слайд, калі ласка, вывады. Трэба было б тут выдзеліць 5 асноўных экспанентаў полу, марфалагічныя, лексічныя, синтаксічныя, кантэксты, канстытуацыі,
І, калі ласка, до наступного слайду перейдем, розглядим, як виглядає справа у конкретних випадках, у конкретних експонентах. І так, при морфологічних зміняльні і слова утваральні морфеми з'являються важними. Гэта група вельмі разнародная, таму варта якби разгледзець шэраг прыкладаў. Я можа толькі прывяду некаторыя такія вось дыскусійныя, як напрыклад, так. Не з'яўляюцца дастатковымі і адназначнымі экспанентамі канчатка назоўнікаў мужчынскага, прабачце, назоўнікаў множнага ліку, настаўнікі, дзе ўжываюцца і да мужчыны, да жанчын, але настаўніцы толькі да жанчын, спартсмены і спартсменкі, так, беларусы, не ведаем, пра каго гаворка, але спартсмены і спартсменкі беларускай зборнай адразу вядома, так. Можна будзе звярнуцца да канкрэтных прыкладаў, яны тут пранумараваны, таму што я ў сувязі з часам хачу трошкі скараціць. Словаўтваральныя элементы, безумоўна, ёсць жаночыя суфіксы ад мужчынскіх назваў, як ка, як іц, як іх, так, але таксама ёсць і мужчынскія суфіксы, якія утвораныя, дазваляюць утвараць асобы, назвы асоб мужчынскага полу ад жаночых, гэтых назваў не такі шмат, тыпу удава, удавец, даярка, даяр, тут нуль суфіксацыю маем у выпадку даярка, даяр, прыгажуня, прыгажун, так. Лексічны моўны ўзровень, гэта 49 слайд, яны тут заўсёды маюць адназначнае аднясенне да канкрэтнага полу ці да змяшанай аўдыторыі, да жанчыны, да мужчын. І парныя лексемы, якія указваюць канкрэтна на асоб таго ці іншага полу. Сінтаксічны ўзровень, тут, канешне, дапасаваныя прыметнікі, дзеепрыметнікі, лічэбнікі, так, займеннікі або формы прошлага, формы дзеясловаў прошлага часу, якія адназначна ўказваюць на канкрэтны пол. Кантэксты, думаю, што яны тут таксама маюць сваё значэнне, каб суаднесці некаторыя назоўнікі, гэта наступны слайд, 51-й, каб суаднесці назоўнікі з канкрэтным полам, патрэбна звярнуцца да шырэйшага кантэксту, датычыць шматлікіх назоўнікаў мужчынскага роду. Напрыклад, вось сказ: пакуль што зрэзаныя кветкі не купляюць, толькі замаўляюць на пэўны дзень. І адразу шмат букетаў, распавяла жанчына. Я так зразумела, калег будуць віншаваць. Адкуль ведаць мы будзем, што калегі гэта мужчыны ці жанчыны, рэпартаж пры прыгатаванні да святкавання 8 сакавіка адназначна ўказвае, што калегамі з'яўляюцца жанчыны. Так? Наступны слайд 52, кансітуацыі. І тут гэты кантэкст не заўсёды дастатковы, каб вызначыць менавіта гэта асоба жаночага чи мужчынскага полу. Тут патрэбны пэўныя дадатковыя веды, гістарычны, культурны кантэкст, веданне стэрэатыпаў, якія дапамагаюць нам такія сітуацыі вызначыць. І 53. Польская даследчыца, пра якую я вам ўжо узгадвала, якая была для мяне, можна сказаць, інспірацыяй, прапануе звярнуць увагу на семантыку назвы, на стыль тэксту. І абодва фактары ўплываюць на выбар жаночай або мужчынскай формы у адносінах да жанчыны. Тут, на маю думку, меркаванне гэта істотная таксама для афіцыйнай беларускай мовы, назвы, якія называюць асобу паводле нацыянальнай прыналежнасці, паходжанне, сваяцтва, веравызнанне,
психічних, фізичних рис мають частіше за всю граматичну форму, соодносну з полом. Вони нейтральні і вживаються незалежно від стилю мови. Каб відказати на питання, чи дотичить сказаної усіх, назва потрібна, безумовно, додаткове дослідування. Треба так само тут відміститися до слов Владислава Іванова, який підкреслював, що не тільки, як у моєму випадку, для матеріалу зі зв'язди, але і для матеріалу з нашої ніви і архе, фемінізація назвав, це не завжди просте завдання. Значно тяжей журналістам фемінізувати назви посадов політичного вимірення, улади і символічної значності. Що дотичить агульно-публіцистичного стилю білоруської мови, то, як виникає з аналізу собраного мною матеріалу, у публіцистиці відчувається вплив живої мови. У її, як мені здається, трапляє усе більш жіночих назв. У випадку білоруської мови, яка має обмежований гутарковий варіант, цей факт можна розглядати як уздіння з одного боку незалежних сродків масової інформації, які користуються Тарашкевицею, мастацької літератури, яка у дужій ступені так само зв'язана з мовою вьоски, з діалектами, і мови вьоски, мені на мою думку, ось так. Дякую великі, калі ласка, які будуть питання, калі ми поспеємо для тебе питання задати. Добрий день. Справді вельми цікаве питання. Що мене займає? Ви згадали про різні форми прозвища, так? Тобто у склоненні, у залежності від роду особи по-різному склоняється само прозвище. Але ж так само, наприклад, є слово, так само згадане колега, так? Яке має різне склонення і у залежності від роду. І ось мені цікаво, так? Я не ведаю, це вже трошки, тому що у вас все ж таки більш праця орієнтована на узус, так? Але цікаво, що от менавіта колега, наприклад, є адрозненні по формі, так? А старшиня нема. При тим, що для мене воно формально виглядає абсолютно однольковим. Так, і причому, коли ці адрозненні є, вони відносяться не до всіх склонів, так, не до всіх формів склонових. Тому ну, недостатково буде тут навіть ось це склонення. Коли в нашому контексті менавіто вживається така форма, яка не у якій не виступить, так, ось це адрозненні, безумовно, потрібні додаткові якісь елементи, які будуть указувати на особу конкретного полу, так, або, ну, напевно, це буде контекст ближайший чи далейший контекст, але потрібний, і він буде, цей контекст потрібний. Цього недостатково слова, так, щоб однозначно ствердити. Дякую. Чи ще є питання? Ну, я хочу сказати, що ця тема актуальна так само і для польської мови. Я пам'ятаю, коли ще у кастричнику 20-го року, коли мова господарня декан відкривала академічний год, вона якраз використовувала такі форми декана, професора і шановна пані професоро, шановна пані декано. І усі намісники декана жанчини, і не усі походилися використовувати такі форми, і навіть попросили звертатися, шановна пані професор. І так що такі форми викликають різні емоції навіть у жанчини. На конт некоторих слов, я пам'ятаю так само дискусію, на конт слова некоторих слов, наприклад, шофер, шоферка, як тут... Та іннего значе, так? Так, місце, так, назва місця, так само, так що тут... Це амонімія, так що ось дискусія була такою доволі
wielkie, seriozne. Сегодня my, kiedy mówimy o polskiej mowie, już zrobili niekilka kroków naprzód i już nawet oficjalny dokument Rady Polskiej Mowy nawet zmienił się po tym pytaniu. Tak że zobaczymy, jak to będzie rozwijać się dalej u białoruskiej mowy. Dobra, dziękuję wielki wam za ciekawą lekcję. Chcę nagadać, że i prezentacja, i zapis lekcji będą dostępne dla wszystkich studentów. Z pasyłku możecie znaleźć na naszej stronce na te wszystkie materiały. I tak samo zapraszam jeszcze na autorek 27 grasowika o 11:30 będzie nasza ostatnia spotkanie z spodawnym profesor Jadwiga Kozłowska-Doda, jaka nam jeszcze przeczyta lekcję pro mowny w obrazie świata Belarusa, tak samo na białoruskiej mowie. I wszystkie informacje z pasyłku tak samo możecie znaleźć na stronce naszej kafedry u rubryce aktualnej. Дякую вялікі. Дякую вялікі. Калі я магу яшчэ адзін сказ на заключэнне, то гэтая тэма менавіта назваў, жаночых назваў у сучасных мовах, розных мовах вельмі важная таксама для перакладчыкаў. Учора у нас была такая сустрэча ў інстытуце неафілалогіі нашага ўніверсітэта, дзе выказалася наша англійка, якая займаецца таксама жаночымі назвамі, якая была ў Брукселі, дзе менавіта для канцлера, так, канцлера Германіі прыдумана назва, спецыяльная жаночая назва, таму што яна жанчына, так. У той час і праблема для перакладчыка, як перакласці, напрыклад, на тую ж польскую мову, як гэта будзе гучаць. Калі гэта будзе жаночая канцлерка, правда, то яно якби мае негатыўную канатацыю таксама. Так што тут шмат пытанняў, якія з родам і з полам звязаныя, і якія, напэўна, мы не вырашым сёння. Але, напэўна, ну, трэба разважаць на гэтую тэму, таму што тэма вельмі важная ў сувязі з грамадскімі зменамі ў сучасны час. Дзякуй вялікі. Так. Дзякуй вялікі і запрашаю яшчэ на аўторак. Усяго добрага, да, пабачэння. Дзякуй. Пабачэння. Дзякуй вам вялікі, да, пабачэння.